хлопчики и дзяўчынкі. Я тётачка, так завуць мяне дзеці. Вы заўважылі, што на вуліцы холадна, ночы падаўжэлі, а гэта азначае, што наступіла пара калядаў і Новага году, самых вясёлых зімовых свят. Вы ж ведаеце, што на каляды адбываюцца цуды і збываюцца самыя запаветныя жаданні дзяцей. Адбывацца цудам дапамагаюць чароўныя сілы і калядоўшчыкі. Это госці з далёкіх краёў. Звычайна сярод іх бывае козачка і ейныя дапамагатыя. У казцы прыгоды каляднай кампаніі якраз і апісваецца, як аднойчы козачка незвычайная, а касмічная праводзіць на зямлі каляды. Яна сустракае сяброў і трапляе ў мноства прыгод. І некаторыя ўрыўкі з гэтай казкі я вам зачытаю. Пачакайце, не чытайце, кар. Што гэта? Нібы чуецца голас вароны? Адчыніце вокны, кар. А вось і я. Так і ёсць, Каралінка. Адкуль ты? Я з холаду змерзла, як пінгвін, прыляцела да вас пагрэцца, пажыць, ну і заадно дапамагчы табе чытаць казку. Я ж у ёй як-ніяк важны персанаж. Прывітанне, хлопчыкі і дзяўчынкі. Цяпер я з вамі, і вам будзе нашмат весялей. Кар. Так, Каралінка важны персанаж гэтай казкі. А цяпер пачынаем чытаць. Частка першая. Размеркаванне. У каляднай школе на зорцы капэла панаваў святочны настрой. Вучні сабраліся ў ганаровай зале і чакалі аб'яўлення галоўнага задання, да якога яны рыхтаваліся цэлы год. Школьнікі рагаталі, бадаліся і гарцавалі, а конік Кузютка жартаўліва штурхаў у бок суседку па парце козачку. Яна сядзела, склаўшы капыткі, і з заміраннем душы чакала размеркавання. «Цымбалаўна!» – усклікнула кучаравая авечка, і вучні ў імгненне паселі па месцах. Мемель Цымбалаўна была мудрэйшай прафесаркай каляднай школы, а ў дадатак майстар спорту па барацьбе на рагах. Адным толькі позіркам, нават без чар, яна ператварала гарэзаў у прыкладных школьнікаў. Настаўніцкая калегія на чале з Цымбалаўнай увайшла ў памяшканне, і сярод наступіўшай цішыні прафесарка пачала. Дарагія вучні, вы завяршылі навучанне, і зараз, каб атрымаць дыплом калядоўшчыка, вам неабходна выканаць галоўнае заданне. Сёлета вам выпаў гонар выканаць яго на зямлі. Па зале пранёсся гул хвалявання. Заўтра ж кожны з вас адправіцца ў вызначаныя месцы. Пан сакратар, зачытайце, калі ласка, вынікі размеркавання. Певень уключыў кампутар, і перад вучнямі высвецілася мапа. Баран Берк адпраўляецца ў Драгічын, карова Букетка ў Хойнікі, коннік Кузютка ў Давыд-гарадок, чаканю сакратар імёны вучняў і ставіў меткі на мапе. Козачка атрымала размеркаванне ў Алешкі. Вучні загудзелі, абмяркоўваючы свае прызначэнні. «Увага!» – мэкнула пані прафесарка. «Цяпер галоўнае. Аб'яўляю заданне. Ваша мэта – зладзіць святкаванне каляд. А што такое каляды? Гэта самыя вясёлыя і чароўныя святы!» – хорам адказалі вучні. «Правільна, і каб святы адбыліся належным чынам, вам патрэбна спусціцца на зямлю і выканаць 3 задачы. Першае – знайсці сяброў, сабраць іх сваю калядную кампанію і разам прыйсці на святую гару. Там мы з вамі сустрэнемся ў першы раз». «Вы таксама прыляціце на зямлю?» – запыталася козачка. «Не, мы сустрэнемся падчас эфірна-зефірнай сувязі касмічна-міжгалактычнага інтэрнэту». Другая задача – знайсці долю.
Трэцюю задачу я вам паведамлю падчас сустрэч. А пакуль гэтыя звесткі будуць трымацца ў сакрэце, каб злыя сілы пра іх не даведаваліся і не сарвалі свята. О, як! Долю! Пачуліся воклічы, а дзе яе шукаць? Гэтага пакуль таксама не скажу. Наогул, больш чытайце калядных кніжак, каб самім усё ведаць, адказала Цымбалаўна. І самае важнае, дадала яна, святы павінны адбыцца на сонцаварот. Не спазніцеся. Калі каляды не адбудуцца належным чынам, то ніколі не скончыцца зіма і не збудуцца запаветныя жаданні дзяцей. Таму збірайцеся ў дарогу і старайцеся з усіх сіл. Пан сакратар, выдайце вучням усё неабходнае для палёту. Шчаслівага падарожжа. Па зале разнеслася бэканне, мэканне, муканне, і вучні паскакалі да месца выдачы амуніцыі. Сакратар, уз'ехаўшым на вока берэце, бегаў па кладавой і дзелавіта распараджаўся. Забірайце рюкзакі, касмічную ежу і чароўны бонбон. Праверце, ці ўзялі вы універсальны парасон, міжпланетны бінокль, калядны гадзіннік і аптэчку. Не забудзьцеся зарадзіць прыборы касмічнай энергіяй. Затым ахініцеся паветранай капсулай і атрымайце парашут. Паглядзіце, як мы іх расфарбавалі. Сакратар з замілаваннем паглядзеў на здымак. Усё для таго, каб вам спадабалася падарожжа. На здымку з ярка-жоўтага купала парашута школьнікам падміхвалі вочы і усміхаўся рот. Агромны радасны смайлік жадаў ім вясёлай вандроўкі. Сёння на гэтым і прыпынімся. Што? Каралінка хоча сказаць, што на пачатку яна не была такой прыкладнай, як цяпер. Ага. Разам са сваёй сяброўкай савой яны вырашылі скрасці долю і сапсаваць каляды. І рабілі козачцы мноства перашкод. Ага, але гэта сталася было з-за таго, што мы сядзелі ў дупле. Козачка прызямлілася, нешта бэкала, мэкала, звала воўка да сябе ў калядную кампанію. Мы не разабраліся, ну і сталася так, як сталася. Але пасля Каралінка выправілася. Ага, І стала прыкладнай і пасябравала з козачкай. і менавіта так. Цяпер, Каралінка, давай напаю цябе гарбатай са скрыпеню, каб ты адагрэлася. А як ты адпачнеш, ізноў сустрэнемся з маленькімі гледачамі. Цудоўная прапанова. Паляцелі на гарбату. А з вамі, хлопчыкі і дзяўчынкі, буду чакаць з нецярпеннем новага спаткання. Да пабачэння! Да бачення. Кар.